Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Па афіцыйных звестках за некалькі дзён вулічных мірных акцый пратэсту было затрымана каля 6 000 чалавек. А можа і больш, ніхто дакладна сказаць не можа. Затрыманыя і накіраваныя ў ізалятары часовага утрымання. І далёка не ўсіх затрымлівалі менавіта на вулічных акцыях пратэсту, але стаўленне у праваахоўнікаў да ўсіх было аднолькава жорсткім. Размаўляем з тымі, хто на ўласным вопыце ў гэтым пераканаўся. Хлопцы, прывітанне. Па-першае, я не ведаю, наколькі ўсіх магу называць па імёнах, таму што ў кожнага свае абставіны і перасцярогі, таму называйцеся самі, як хто хоча, ці не называйцеся, просто будете, так сказать, прадстаўляцца падчас нашай размовы. Такім чынам, усе вы прайшлі праз міліцэйскія пастарункі. Але давайте, ну, з каго пачнем? З вас. Давайте. Дзе вас узялі і за што? Якія, ну, сыходзячы з таго, што казаў наш гарант Канстытуцыі, на акцыі пратэста выходзяць беспрацоўныя алкаголікі і наркаманы. Ну, дык вот, прызнавайцеся адразу, колькі гадоў у вас наркаманскага стажу, чаму нідзе не працуеце і папёрліся на акцыі? Меня взяли не на акции, а еще утром, в момент выборов, на пустой улице, на одной из пустых улиц города. Просто подъехала машина легковая, выбежали в гражданском 2 человека и сказали проехать в РОВД. Вот так. Это в Минску было тут, да? Да, это было в Минске. А у вас? Меня зовут Никита, мне 33 года. Меня задержали в городе Минске 9 числа в 11:30 на избирательном участке Долгиновский тракт, психиатрическая больница. Я являлся аккредитованным наблюдателем, зарегистрированным наблюдателем. Задержали департамент охраны, задержал, доставили в центральное РОВД, там изъяли вещи и завезли на Окрестино на ИВС. Вот там я находился 4 суток. Вчера меня освободили в 4 часа вечера. Угу. Ну і наш апошні, но не апошні, так бы мовіць, удзельнік размовы. Вот у вас, я гляжу, такія прикольныя акулярчыкі. Акуляры, да, весёлы артефакт застанецца назаўсёды. Што з імі здарылася? Меня зовут Пулаўскі Владзімир. Я з Віцебска ўвогуле. Нас з сябрамі затрымлівалі 2 разы. 9-го, прыкладна 22:30, калі мы не дашлі 5 метраў да кавярні. Ось. І 10-го, калі мы просто сидзелі на прыпынку, чакалі свайго аўтобусу. Першы раз затрымлівалі гвалтоўна, збілі, там часткова яшчэ на твары застаюцца прызнакі затрымання. Затрымліваў цэлы маёр, так што я магу таксама сябе лічыць ускосным маёрам. Вось. І першы раз у дзень выбараў, конечно, это было максимально жорстка. Нас вазілі 2,5 гадзіны і не было месца, куды нас высадзіць, і па выніку нас ввогуле ставілі на калені у спартовую залю дэпартамента аховы першамайскага РАУС, і прыкладна на 3-й гадзіне нашы выпускалі. У другі раз нас завезлі ў Кастрычніцкі РАУС города Віцебску, і пасля размовы з начальнікам РАУС у 2 гадзіны нашы таксама выпускалі. Да нашай размовы праз Zoom далучылася Крысціна Вітушка. Спадарыня Крысціна, добры дзень, ці чуеце вы мяне? Добрый день, так, добра чую. Распавядзіце вы, вось такая інтэлігентная жанчына, якім чынам вы парушылі парадак, чаму, ну, калі верыць кіраўніку Беларусі, ну, паколькі там, па яго словах, выходзяць жа і трапляюць у ізалятары толькі п'яніцы, алкаголікі, там, наркаманы і беспрацоўныя, ось як вы ў гэтую кампанію трапілі? Адчуваю сябе трошкі чырвоным каптурком у гэтай сітуацыі, якая несвоечасова паехала адведаць бабулю, таму што мы паехалі да маёй свякрові, якая жыве на Чарвякова, і ў скверы каля прыпынку, трамвайнага прыпынка Пярэцка мы выйшлі з трамвая і пераходзілі.
Туды спынілася два сініх бусіка. Людзі ў чорным у балаклавах з аўтаматамі закрычалі на тых, хто гуляў у скверы з дзецьмі, з сабачкамі, на калені все рукі за спіну і пачалі хапаць людзей, закідваць у бусікі. Схапілі майго сына. Я подбегла і кричала: «Хто вы, што вы робіце? Я яго маці, ён непаўнагадовы. Вы не маеце права яго забіраць, ці бярыце мяне таксама». Мяне адштурхнулі і далей мне спакойна досыць сказалі, што забярэце яго праз 3 гадзіны каля цэнтральнага рауса. Мы паехалі ў цэнтральны раус, і там стаялі іншыя людзі, у якіх таксама ў розных частках гораду забралі дзяцей пры падобных абставінах. Гэта быў не толькі цэнтральны раён, гэта былі сапраўды розныя часткі гораду. Нам не давалі ніякай інфармацыі, але выносілі паперу, калі мы прасілі, каб напісаць заяву пра знікненне сваіх родных. Гэтыя заявы забіралі, але не рэгістравалі і не тлумачылі, чаму заявы не рэгіструюцца. Калі прайшло 3 гадзіны, для нас да моманту, што забралі сына, пад'ехаў аўтазак, і моя першая думка была, што зараз адтуль выпусцяць затрыманых. Але з гэтага аўтазака выскачылі людзі ў чорным і пачалі хапаць усіх. Тады каля рауса стаяла каля 15, можа 20 чалавек, неяк так, таму што там падыходзілі, адыходзілі. Вось, але на кожнага быў персанальны захопнік. Нас пасадзілі ў аўтазак. Мы пад'ехалі дзесьці ў раён Стэлы, і там ужо вельмі груба перагрузілі ў іншую машыну, дзе былі клеткі, і туды напіхвалі вельмі шчыльна людзей, дзе гучна лаяліся матам, пагражалі і пачалі біць, забралі рэчы. Потым нас прывезлі, невядома куды, мы не разумелі, куды прывезлі. Там мужчын адразу паставілі на калені, рукі скавалі кайданкамі, і жанчын пінкамі, б'ючы матам, павялі, паставілі спіной і загадалі здаць усе каштоўныя рэчы, а таксама шнуркі і рямні. Магу сказаць, што нашы каштоўныя рэчы нам так і не вярнулі. І нашы сумкі з дакументамі, пашпартамі засталіся недзе ў аўтазаку. Іх проста туды кінулі, а вось каштоўныя рэчы збіраліся ў асобныя пакуначкі, і такое ўражанне, што гэтую банду каштоўныя рэчы цікавілі значна больш, чым дакументы. Вось, нам крычалі, што які тут закон увогуле, пра што вы гаворыце. Далей я амаль 3 сутак знаходзілася ў камеры, разлічанай на 4 чалавек, каля 10 квадратных метраў, куды напіхвалі да 55 чалавек, нас не кармілі, там немагчыма было спаць, святло не выключалася. Там праз усю ноч былі чутныя гукі, як збіваюць, пераважна збіваюць мужчын. Яны вельмі гучна крычалі, мама, крычалі, памагіце. Да нас у камеру пераводзілі жанчын, якія знаходзіліся на пляцоўцы для выгула, суткі правялі там, і яны бачылі, вельмі добра чулі, і казалі, што там мужчын клалі на зямлю, прымушалі спяваць гімн і вельмі жорстка збівалі. Вось у такіх умовах адмаўляліся аказваць медычную дапамогу, адмаўляліся выклікаць хутку да тых, хто патрабаваў. Нам ніяк не тлумачылі, на якой падставе нас затрымалі, хто нас затрымаў, што гэта за людзі. Не прад'яўлялі ніякіх абвінавачанняў, не складалі ніякіх пратаколаў, і праз 3 сутак, не вярнуўшы нам нашы рэчы, нашы дакументы, нас адтуль выпхнулі, і ўсё. І цяпер, калі міністр заяўляе, што нічога не адбылося, то ў мяне пытанне. Ёсць дзесяткі, сотні і тысячы людзей, якія прайшлі праз гэтыя катаванні, праз гэты Освенцим, калі нам крычалі, што які вам доктар, зараз кіну гранату і все, я вас тут усіх позабиваю, калі там, если нужно будет убить последнего человека, мы это сделаем. Гэта банда, гэта бандыты, гэта катаванні, але яны адбываліся на тэрыторыі цэнтра ізаляцыі правапарушальнікаў. І гэта дзяржаўная установа ў сістэме Міністэрства ўнутраных справаў. У іх з бандай якія адносіны? Яны ў аренду памяшкання здаюць, яны супрацоўнічаюць, у іх кааператыў,
ці ўсё ж такі банда гэта частка міністэрства ўнутраных спраў і загады ім аддае сам міністр, а то і вышэй. Таму што гэтыя людзі крычалі, што ў іх ёсць дазвол зрабіць што заўгодна і знішчыць кожнага з нас і знішчыць апошняга жыхара гэтага горада. Дзякуй вялікі, спадарыня Крысціна, заставайцеся з намі. Хлопцы, да вас пытанне, вось вы былі на Акрэсціна. 4 дні ты правёў там на Акрэсціна. Якія там былі стаўленні, адносіны, дзеянні вось гэтых, як это кажуць у іх там, вертухаяў гэтых вот? Там было очень жестко. Там действительно свет не выключался. В камере мы спали, пытались лечь спать. Свет был всегда включен. Окна очень, ну, я не знаю, там пару сантиметров открыты, наверное, кислорода не хватало. В камере, ну, в нашей камере было это на 4-м этаже порядка 30 человек, ну, больше 30 у нас там не было. Но ребята, которых приводили нам в камеру с первых, со вторых, с третьих этажей, говорили, что до 33 доходило. Помещение там, не знаю, ну, наверное, 6×4, 6×5, но это не просто помещение. В этом помещении 2 двухъярусные кровати, одна одноярусная, там еще есть туалет и тумбочки, это все тоже место занимает. У нас люди спали по 2-3 на кровати, на тумбочках спали. Люди спали на полу по 8 человек. У нас еще были такие пледы синие, мы их расстилали, люди ложились там в шахматном порядке. И я добавлю, что пледы и матрасы были тоже не у всех. В остальных номерах этого не было. Спали на полу и на жестких кроватях. При том, что места для сна и для перемещения было недостаточно. Поэтому просто переступали через человека. Историй очень много разных, и к нам постоянно приходили новые люди, меняли. Логика действий была нам абсолютно непонятна. Мы не понимали, что происходило, потому что какие-то люди приходят, какие-то уходят. Мы были самые ранние. Мы поступили еще там, в обед 9 числа, но нас держали до конца, а люди, которые поступали гораздо позже, это 10, 11, 12 число, их отпускали. Их уводили и уводили непонятно куда с непонятной формулировкой, потому что мы старались как-то получать какую-то информацию, какие-то новости через небольшой проем, там в окошке таком, ну, через который нас кормили. Кормушка называлась. Да, кормушка, там был небольшой проем, и мы видели, что тех людей, которых обещали выпустить, они все-таки оказывались в соседних камерах. Мы замечали это по обуви, потому что у нас было время запомнить, кто в чем одет. Им обещали, что их выпустят, но они оказывались в соседних камерах, они постоянно куда-то перемещались. Второй аспект, на который тоже важно обратить внимание, нас не кормили. Нас не кормили 3 дня. При том, что не кормили не всех. Нам было интересно понять логику, почему нас не кормят, а номер, который напротив, я, наверное, называю это номер, но, возможно, это не так. Хата. Хата, да. Номер, который был напротив нас, их кормили 3 раза в день. И не только их. Мы смирились с тем, что нас не кормят, нас это уже не смущало. Мы внутри своего помещения наладили некий позитивный настрой, друг друга поддерживали, шутили, улыбались. Единственное, что на 2-й день мы почувствовали некую слабость, мы поняли, что нам не хватает глюкозы, мы хотели получить белый хлеб, и нам в какой-то промежуток времени выдали. Белый или черный, я уже не помню. Когда мы разделили на всех, это была буханка хлеба, а это оказалось в районе четверти кусочка, ну, то есть это можно положить в рот и рассосать. Значит, мы рассосали. Это для нас не было большой проблемой, потому что мы понимали, что выжить можно, без еды можно жить около 30 дней, поэтому нас это не очень волновало, но некая слабость, которая к нам приходила, вызывала некую часть волнения. Значит, ну, это по поводу... Мы шмат сочым атрымліваем інфармацыі пра тое, што адбываецца у нас тут у сталіцы, у Мінску. Сочым за дзеяннямі сілавікоў, за людзьмі, якія трапляюць пад іх жорсткія дзеянні. А вот в рэгіёнах все-таки інфармацыя трапляе, но вот Светка, ці можна сказаць, што там же ж усе вот адзін аднаго ведаюць, там устаўленне как бы такое было, іншае ці не?
Ну, безумоўна, такіх відавочных жахаў, якія адбываюцца на Крэсціна, мы пра Віцебск, прынамсі, не можам казаць, альбо мы проста пра гэта не ведаем. Вось. Але пры затрыманні, калі мы размаўлялі з тымі людзьмі, з которымі мы ехалі альбо ў аўтазаку, альбо сядзелі потым у камеры разам, безумоўна, людзі са шматлікімі пабоямі, там, і пераломамі, і без зубоў, яны застаюцца. Вось. Але трэба сказаць, што большасць людзей, которых затрымліваюць праз 5-6 гадзінаў, праз афармленне ці не афармленне размовы з якімі-нибудь начальнікамі іх выпускалі. Магу распавесці пра першы дзень, тому што ён такі быў найбольш жорсткі. Мы ішлі з сябрамі, у меня быў на руцэ павязаны чырвона-белы сцяг і акурат павязаны так, каб не было бачна, што гэта БЧБ, таму што мы разумелі, што можна спакойна нарвацца, гуляючы па горадзе. Вось. І якраз, калі мы там ішлі па праспекце Маскоўскім, недалёка ад плошчы Перамогі, мяне ззаду пачаў збіваць маёр міліцыі, як потым аказалася. Значыць, кінуў мяне на землю з крыкамі там пройдём в аўтазак, пачаў душыць мяне палкай, перадавіў мне мачавы пузырь каленам, ад гэтага абмачыўся і пачаў яму крычаць пра то, што як бы яму зараз таксама дастанецца. Вось. І некалькі разоў ударыў мяне па твары, і калі я пачаў вставаць, каб прайсці, ён крыху меншай камплекцыі, чым я, ён крыху адлецеў у бок, і на мяне налецела яшчэ 4 міліцыянтаў, пачалі меня збіваць, закінулі майго сябра ў аўтазак, который меня адбіваў. Вось. І меня закінулі жорстка, рэчы засталіся на асфальце, правда, потым рэчы вернулі. Вось. 2,5 гадзіны нас вазілі ў аўтазаку, пры тым, што спачатку перавялі ў іншы. Ось. І не было месцаў. У дзень выбараў, у ноч выбараў 9-го ў Віцебску не было месцаў, каб грузіць, таму што яўна мы былі не першыя, там з 6 вечара ўжо пачалі затрыманні. Ось. І па выніку нас прывезлі ў спартовую залю дэпартамента аховы Першамайскага РАУС і паставілі на калені, ну, стандартная вось гэта працэдура, так, рукі за спіну, калені галаву ўніз. Ось. Я сказаў адразу, што у меня праблемы з каленам, я не буду так сидзець, таму што у меня калена адразу выскачыць, мне дазволілі сесці, як мне зручна, але пры гэтым адразу пачаліся застрашэнні абсолютно без прычыны. Па 4 гэтых касманаўтаў пачалі збіваць людзей, которые просто сидели, ну, натуральна, каб застрашыць. Яны стаялі за спінамі і грукалі сваімі дубінкамі па сваіх каленах, каб застрашыць. Аднаму мужчыну 60 год побач стала блага, у яго быў сардэчны прыступ, яму выклікалі хуткую. Вось. І вельмі цікава, як змянілася стаўленне да ўсіх, каго затрымалі, а нас затрымалі 33 чалавекі. Калі нам сказалі, што нас 33, мы адразу пачалі смяяцца ўсе разам, вагнераўцаў затрымалі. А пасля таго, як мы далі тлумачальныя, нават не пратаколы, стаўленне зусім памянялось. Відавочна, што дайшла нейкая інфармацыя з Менску пра то, што вельмі шмат людзей, і яны проста не ведалі, што рабіць. Вось. І ўжо 10 о 3 гадзіне начы пачаў падыходзіць да нас палкоўнік нейкі, который не прадстаўляўся. Увогуле, першы дзень ніхто не прадстаўляўся. У другі дзень мы ўсіх запомнілі. Магу перадаць прывітанне Слёскіну Владзіміру Ігоровичу, замначальніка Кастрычніцкага РАУС. Дзякуй, што вы мяне памятаеце. Вось. І потым пасля там размовы 5-10 секунд вось палкоўнік па сваім загадзе пачаў нас адпускаць, і вельмі дапамагалі людзі, которые жылі ў суседніх дамах, бо яны вынеслі нам воду, і всі, хто выходзіў, там удалося напаіць вадой, а хтосьці выклікаў таксоўку, хтосьці сам там развозіў, там карміў людзей. То есть у 3 начы людзі выходзілі з дамоў, каб дапамагчы. Вось. А ў другі раз, калі нас затрымлівалі, было абсолютно лайтова. Адзінае, што, конечно, нас запихнули ў камеру аўтазак, там 70 сантиметров, там амаль на 2 метры, 11 чалавек, і мы там, ну, просто там нехта вісеў у паветры просто. Все такія былі дужыя хлопцы. Вось. І калі там аднаму чалавеку стала дрэнна вельмі, яны нават не аказалі дапамогу, ні на штыря, не далі нічога. Пасля гэтага заўсёды з сабой аптэчка, ну, усялякі выпадак. Вось. І нас прывялі, як бы у актовую зале каля 40 чалавек. Выйшаў вось гэты Слёскін Владзімір Ігорович, пачаў казаць пра тое, што хто выпадкова затрыманы, мы адпусцім, хто за ідэю прыйдзецца пасядзець. Хаця яму пачаў казаць пра тое, што адзін з артыкул Канстытуцыі гарантуе свабоду меркавання і перакананняў. Вось. І праз тое, што я занадта выступаў. А я, ну, як бы такі чалавек, который мае контакты з праваабаронцамі, і адразу, калі на сайт аўтазак, у нас не забіралі тэлефоны, я адразу тэлефоную праваабаронцам, дыктую той, хто ў аўтазакі затрыманы, всім пакідаю свой нумар, каб яны ведалі, што можна будет оплатить штраф, вам оплатят штрафы гэтыя ўсе. Вось. І
Меня як бы вылечылі, што я такі гіперактыўны, яшчэ беларускамоўны, і меня першага на другі дзень вывелі з залі для таго, каб скласці пратакол. І я адзіны з усіх 40 затрыманых у другі дзень, хто быў у кастрычніцкім раус, хто быў у асобным пакоі. У меня, значыць, быў перапрануты ў міліцэйскую форму прадстаўнік КДБ. Вось яшчэ адзін там міліцыян сидзеў для пастрахоўкі. Вось, і складалі пратакол. Натуральна, што мы яго не падпісалі, і потым закрылі у КПЗ, которая прызначана для 4 чалавек, нас там было 8, вось дыхаць там ввогуле немагчыма было. Дзякуй Богу, што у гэтым раусе візуальна былі знаёмыя, которые нам прыносілі воду, тут як бы пытанняў няма. І пасля размовы з начальнікам раус усіх адпускалі, мне начальнік раус прачытаў лекцыю пра патрыятызм і радзіму. Вось гэта было міла, таму што гісторык па адукацыі, мы маглі там гадзінамі размаўляць. Вось, але у нас з намі сидзелі людзі, которых ввогуле збівалі ў крывю, асабліва калі гэта чалавек там под 2 метра які-нибудь, который аказваў супраціў пры затрыманні, вось, і там і выбітыя пальцы, выбітыя зубы, там руки зламаныя і так далей. То есть гэта все ў Віцебску, конечно, было і зараз працягваецца. Ну вось, так што атрымліваецца, Віцебск не вельмі адрозніваецца ад Мінску. Відаць, вось гэтая частка жыхароў грамадства пры пагонах, яна нейкая, это такія людзі, якія ад рэгіёны не маюць значэння. Спадарня Крысціна, вы яшчэ з намі? Так. Я да вас з такім пытаннем. Вось мой суразмоўца зараз узгадываў сітуацыю, калі людзям станавілася дрэнна. Я ведаю, што мы з вами ўжо не першы дзень, як кажуць, знаёмыя. Я ведаю, што у вас таксама ёсць такія неабходнасць у пэўных леках, пастаянная прычым неабходнасць. Як у гэтай сітуацыі было вот з вами? У мяне інсуліназалежны дыябет. Дыябет патрабуе рэгулярнага харчавання, пэўнай дыеты. Харчаванне павінна быць дробным і частым. Неабходна, каб быў добры якасны сон і рэгулярны рух. І пад такі наладжаны лад жыцця уводзіцца камбінацыя 2 відаў інсулінаў. Яны уводзяцца таксама на працягу дня шмат разоў. Ёсць там сутачны інсулін, які раз на дзень, і ёсць інсулін, які колецца 5, 6, а то і 8 разоў на дзень пры патрэбе. Гэтыя прэпараты заўсёды з сабой. Таксама заўсёды з сабой глюкометр ці сэнсар. У мяне яны засталіся ў сумцы. І быў момант, калі падчас обшукаў і допытаў першых мне стала блага, але побач стаяў малады чалавек у швэдры з надпісам «Міліцыя», а не ў масцы і незразумелай чорнай вопратцы без апазнавальных знакаў, як многія іншыя. І я патлумачыла, што я зараз трачу прытомнасць, і у маёй сумцы ёсць інсулін, і мне ён неабходны. І ён яго прынёс і перадаў фельчару. І далей нас не кармілі таксама, і я губляла прытомнасць, і людзі ў камеры спрабавалі выклікаць дапамогу і патрабаваць, каб хуткую дапамогу выклікалі, таму што пад канец другога дня я перастала адчуваць канцавіны, пачаліся ўжо праблемы з рухам, і заходзілася сэрца, і я перыядычна проста губляла свядомасць, прытомнасць. Вось, у першыя суткі мне 1 раз прынеслі інсулін, але немагчыма падабраць дозу, калі цябе не кормяць, і калі гэта доза не на знешнія вугляводы, а на тое, што твой арганізм у стане стрэса спрабуе выпрацаваць. І на другі дзень яго прынеслі 2 разы. Вось, і на другі дзень я вельмі прасіла, таму што разумела, што я там памру, а ў мяне непаўнагадовае дзіцё, я не магу сабе гэта дазволіць. Я вельмі прасіла даць хоць што-небудзь, кавалачак цукру, прынесці мне цукерку з маёй сумкі, любы дыябетык заўсёды з сабой іх носіць, даць кавалачак хлеба, лыжку кашы, хоць што-небудзь. І мне прынеслі скарыначку хлеба, а праз гадзіну недзе пакармілі ўвесь наш паверх. Прынеслі кашу,
Правда, на той момент у нас у камеры было 36 человек, на 36 человек принесли 15 лыжак и сказали хутка есці, хто не паспее забяруць. Вось, принесли кашу і хлеб. І гэта быў адзіны раз, калі мы паелі. Для некаторых людзей, якія там знаходзіліся, гэта было адзінае харчаванне на 5 сутак. Ну, для мяне вось амаль трое атрымалася, што гэта адзіны раз. Я толькі дома ўжо даведалася, што мае сваякі і мой адвакат не ведалі, спачатку не ведалі, дзе я ўвогуле знаходжуся, інфармацыі не давалі, а потым звярталіся і ў Жодзіна, і на Акрэсціна, і патрабавалі, каб прынялі для мяне перадачу з інсулінам, таму што гэта сапраўды мусіць быць увесь час пры мне. Ну і нібыта на Акрэсціна ўрэшце рэшт прынялі, але мне нічога не перадалі і мне нічога не сказалі пра гэта, ні пра адваката, ні пра маіх сваякоў. У камеры была жанчына пасля інсульта, якая мусіць прымаць увесь час прэпараты. Ёй адмовіліся прадастаўляць іх ці нейкую замену гэтым прэпаратам. Была жанчына пасля аперацыі, ёй выдалілі грудь недаўна, і на ёй была перавязка гэтай раны дастаткова свежай, і зверху нейкі часовы пратэз, імплант. Яе забралі гэты пратэз і забралі павязку з грудзей. Былі дзве жанчыны з траўмамі галавы, іх білі пры затрыманні. І у адной жанчыны былі прыкметы чэрапна-мазгавой траўмы, ёй было млосна, яе ванітавала, яе кружылася галава, і яна зусім не магла есці, нават калі нам прынеслі ежу. Але прапанавалі гэтым жанчынам пырснуць у твар халоднай вады, каб стала лягчэй. І была 20гадовая дзяўчына, у якой пры затрыманні была моцна траўмаваная нага, і боль быў такі востры, што калі яна спрабавала варушыць нагой, то яна ўрэшце рэшт страціла прытомнасць. Мы гвалтам крычалі: выклікайце хуткую, чалавек без прытомнасці ляжыць, мы нічога не можам зрабіць. Вось тады прыйшоў нейкі чалавек, які правёў з ёй размову, апытаў яе, дапытаў, але хуткую так і не выклікалі, і ёй далі нейкую абязбольваючую таблетку, не сказаўшы якую. Так што мы былі пазбаўленыя доступу да медычнай дапамогі. Трымайцеся, больно гэта слухаць. Вось вельмі шмат зараз у нас тут каментароў з усіх нашых трансляцый, усе выказваюць падтрымку маім гасцям. Тым не менш сустракаюцца і такія каментары типа Виктор Викторов без фото на сваёй аватарцы піша: полностью одобряю действия сотрудников. Так вот, что я вам скажу, спадар Виктор Викторов. Вось усе гэтыя людзі, якія ў мяне зараз знаходзяцца, былі затрыманыя не падчас вулічнай акцыі. Я сам бачыў, як затрымалі чалавека, які просто стаяў на прыпынку, чакаў аўтобуса. Спыніўся аўтазак, закінулі і павезлі, нягледзячы на крыкі жонкі адпусціць яго. Калі вас наступны раз такім чынам забяруць, калі вы пагаладаеце 3 дні, а потым выйдзеце адтуль з чорнай сракай, таму што вам там невядома, што робяць, тады і будете пісаць такія каментары. Калі можна, я дадам, спадар Зміцер, прабачце, забралі майго сына проста пад вокнамі яго бабулі, дзе гулялі бацькі і дзеці. Дзіцю 16 год. Яго павезлі не ў цэнтральны раус, як мне сказалі, яго павезлі ў Фрунзенскі. Там яго 6 гадзін запар без перастанку збівалі. Яму скавалі рукі кайданкамі, яго кідалі на падлогу тварам, яго білі нагамі, яго білі дубінкамі, у яго ўсё цела сіняе. Кожнага, хто, як Віктор Вікторович, лічыць, што людзі выконваюць сваю працу, кожнага, хто ганарыцца сваімі сваякамі і сябрамі ў пагонах, я прашу, папрасіце у сваіх сяброў і сваякоў, якімі вы ганарыцеся, папрасіце паўтарыць гэты атракцыён. Я ўпэўнена, яны вам не адмовяць. У іх няма ніякіх межаў. Яны саб'юць і заб'юць вас. І потым нават не ўзгадаюць. Проста скажыце, што вы хочаце, каб вам прадэманстравалі тое, што рабілі з людзьмі усе гэтыя дні. Гэта забойцы, і вы апраўдваеце бандытаў і фашыстаў. Праўда, мушу
Таксама дадаць, што мы бачылі, што мы чулі, мы не маглі бачыць, мы чулі, што на нашым паверсе б'юць жанчыну і крычаць на яе: ты называла нас фашистами, а скажи, ты знаешь, что такое фашизм? Фашизм — это система политических взглядов, а мы садисты, и мы тебя убьем. Ну вот, Ну бач, на тему людей в погонах. адукаваныя яшчэ потрапіліся, разбіраюцца, у чым сістэма ад Фашизм садызма. — это все, у чым яны разбіраюцца. Фашизм і садызм — это все, у чым яны лічаць патрэбна разбірацца. Караеў, міністр унутраных спраў, учора выступаў на тэлебачанні і сказаў, што ну я типа приношу свои извинения тем, кто случайно попал под раздачу. Так вось, вы тут усе фактычна выпадкова потрапілі под раздачу. Вам дастаткова гэтых выбачэнняў Караева? Недостаточно. Это вообще выходит за все границы. У меня столько друзей там появилось новых, они просили сказать: Никита, озвучивай все, что происходит, передай, пожалуйста, как нас задержали, как нас избивали. Людей задерживали на остановках, людей задерживали на Каменной Горке в магазине Алми, там несколько автозаков, там по 70 человек. Через нашу камеру на 4-м этаже, 39-я камера, прошло там больше 100 человек. Людей там меняли, там постоянно ротация происходила. И со всяких частей города их задерживали, они рассказывали. Кто-то шел с девушкой, кого-то задержали в баре. Еще хочу отметить такой момент, что я постоянно обращался за помощью к администрации, чтобы оказали помощь. Там лежали люди, у которых были ранения от осветительных светошумовых этих гранат, и у них были повреждены голени, и сочилась кровь. И я обращался к администрации, говорю: вызовите доктора. Они посылали нас на 3 буквы. Я просил дать побольше матрасов, они говорили на дезинфекции. Я завтра обращался, говорю: а что там по матрасам, по дезинфекции? Нам отвечали: ничего, сейчас я уточню у дежурного, и все, и с концами уходили, не возвращались. То есть даже как-то организовать этот быт было очень сложно. Были такие моменты, что там были сироты, люди, у которых нет родителей, и никто не знает, где они, что они. Я говорю: у нас тут 2 человека, надо поставить в известность родителей. Ну, не родителей, родных поставить в известность. Им было без разницы, они посылали на 3 буквы. Человек с заявлением хотел обратиться насчет голодовки, сказал: я буду голодать. Они сказали: что делай, что хочешь. Он там нажал тревожную кнопку, в каждой камере есть тревожная кнопка, чтобы вызвать этого дежурного конвоира. Нам сказали: еще раз нажмете на кнопку, мы вам сломаем руки и скажем, что вы такие с митинга нам поступили. Ничего они не слушали, не хотели слушать. Были ситуации, когда в камере было 17 человек. Нас спрашивали, нам давали листик с карандашом, говорили: запишите, сколько у вас в камере. Мы пишем там 17 человек. Нам из 17 человек приходило 9 порций. Мы только получили 9 порций, проходит 5-7 минут, мы там только приступали к приему пищи, и нам в камеру еще там 12-13 человек, в камере сразу по 28 стало, становилось людей, и еды нам не добавляли, и приходилось делить вот там этих 8, 9, 10 порций на 30 человек, и там доставалось просто каждому по чуть-чуть, мы по справедливости делили. Был момент такой, что было очень холодно, я не знаю, там времени нету, никого часов нету, все забирают, непонятно какое время, час дня, 3 часа дня, в администрации спрашиваешь, она обманывает, либо не говорит, очень сложно. И вот какой-то день было холодно в Минске, и там сквозняк нам устроили, нам открыли кормушку, и окна не закрываются, потому что на окнах еще решетки, ты до окна достать не можешь, чтобы закрыть, например, или открыть больше. Людей много, очень душно, и мы когда ложились спать, мы чередовались, там каждый по 2 часа, по 3 часа спал, мы спали там по 3 человека, по 2 человека на кровати, на полу, и некоторых знобило, колотило, и вот, есть добрые люди, даже вот в центральном РОВД, я не знаю кто, наверное, они меня слышат, нам дали минералку, это единственное РОВД, которое вот нам так как-то помогло, мы эту минералку делили, там 2 емкости по 1,5 литра, выпивали эту минералку, у нас там была теплая вода еще,
камере горячей, мы набирали эту воду, еще были пустые емкости 5-литровой от питьевой воды, и мы набирали воду, прижимали к себе, к телу, там, к ногам, ложили там к пояснице и грелись этой водой, потому что холодно, а этих пледов было всего лишь 4. Ну, а людей было очень много. Ну, вот так вот согревались. Ну, таким чынам, я разумею, вот ад вас, ад Мінска прабачэння Караева не прымаюцца, а Нет. Віцебск? Тут не могуць быць прымацца нейкія прабачэнні, пакуль не будзе праведзеныя суды, пакуль не будуць вызначаны все гэтыя невядомыя людзі, которые нас затрымлівалі без апазнавальных знакаў, пакуль не будуць разгледжаны все скаргі ў пракуратуру, пакуль не сыдзе ў адстаўку міністр унутраных спраў, который дапусціў гэтае беззаконне, пакуль не будуць праведзеныя новыя выбары і будзе выбраны, ну і не будзе праведзены суды над тымі людзьмі, которые аддавалі гэтыя злачынныя загады. Спадарыня Крысціна, я хотел бы вас попросить, вот каб вы, як жанчына, як маці, вот у вас ёсць што сказаць вось гэтым людзям у чорных мундзірах, гэтым вот тэрмітам, якія разганялі і захоплівалі вас? Я спрабую асэнсаваць гэта, спрабую зразумець, ці гэтых людзей маці нарадзіла, ці яны проста вырадкі і выкідышы, якія не мусілі з'явіцца на свет. Ці ёсць у іх жыцці хвіліны, калі яны без псіхатропаў думаюць, застаюцца сам-насам. У мяне ёсць у гэтым сумневы. Па маіх адчуваннях, яны не жывуць без хімічнага ўздзеяння, і гэта неадэкватныя істоты. У той жа час, калі з нас здзекаваліся і катавалі, былі імгненні, калі спачатку адзін супрацоўнік, штатны супрацоўнік, тип, который і выглядаў інакш, як я распавядала, усё ж такі прынёс мне тыя інсуліны, таму што все астатнія рэчы зніклі назаўсёды. Калі нас адпускалі і трэба было стаяць доўга ўздоўж сцяны, яшчэ адзін супрацоўнік ціхенька прынёс мне вады і печыва, сунуў руку, каб не бачыў амап, які там хадзіў. Вось гэтыя людзі сваімі ўчынкамі дзесьці папрасілі прабачэння за сістэму, і гэтым канкрэтным людзям, якія былі без маскі і якія як маглі ў той сітуацыі выбачаліся і нешта рабілі, я гатова дараваць. Усім, хто быў у масцы, і міністру весці размову пра дараванне я не бачу магчымасці. Тое, што яны зрабілі, гэта злачынства, і гэта караецца тэрмінамі да 25 гадоў зняволення. І я бы, канешне, вельмі хацела, каб яны патрапілі ў тыя умовы, у якіх знаходзіліся мы, каб кожны з іх правёў хаця б суткі у 4-меснай камеры ў кампаніі 55 чалавек, каб кожны з іх паспрабаваў, як гэта спаць у 3 пад ложкам, каб кожны з іх паспрабаваў карыстацца прыбіральняй без прыбіральнай паперы, каб яны адчулі сябе жанчынай, у якой забралі ўсё, у тым ліку пракладкі, і якой прапануюць выкарыстоўваць маечку. Мы вымушаны былі раздзіраць, прабачце, мужчыны, але гэта біялогія, фізіялогія. Мы вымушаны былі парваць адну з маек дзеля таго, каб гігіенічныя базавыя патрэбы задаволіць. У нас не было цёплай вады зусім, была толькі вада з-пад крана з хлоркай, і нам толькі адзін раз прынеслі літаральна па лыжцы кашы. І мы кожную ноч з уключаным святлом чулі, як крычаць нашы мужы і нашы сыны. За такое не гавораць прабач. Мілаха, праехалі, маме сваёй будзеш казаць. Ты сядзеш, і сядзеш надоўга. Дзякуй вялікі, трымайцеся. Дзякуй вялікі ўсім маім гасцям, што прыйшлі і знайшлі сілы падзяліцца тым, што перажылі. Дзякуй вялікі. Гэта была стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Для вас працаваў у студыі Зміцер Лукашук. Беражыце сябе.